Грандыёзная выстава дасягненняў беларускай прамысловасці, кропка прыцягнення і дарослых, і самых юных гамельчан. Гіганты айчыннага машынабудавання ведаюць, як выклікаць цікавасць гараджан. Для многіх знаёмства з прагрэсіўнымі тэхналогіямі – нечаканае адкрыццё. На самом деле очень здорово, весело. Хотелось посмотреть на комбайны. С ребенком мы вышли в первый раз. Вот. Просто по парку прогуляться, да. А тут и праздник. Комбайны очень огромные. Даже этот комбайн удивил, потому что своими объемами, своей длиной вообще, что такие существуют даже. Ад вялікіх машын да тонкай, амаль ювелірнай працы. Святочныя гандлёвыя рады на кіеўскім спуску без лішніх слоў кажуць, наколькі беларусы таленавітыя. Сям'я гомельскіх рамеснікаў да галоўнага свята краіны прапануе асаблівыя сувеніры. Васількі з эпаксіднай смалы, іх візітоўка. Кажуць, немало загатовак сапсавалі, пакуль не знайшлі ідэальную тэхналогію вырабу делікатнай кветкі-брошкі. На сегодняшний день наши работы, они выделяются своей яркостью, своей харизматичностью, и нас очень многие знают именно по нашим василькам. Это наша фишка, нас многие знают, и когда люди подходят: васильки, мы вас видели. Поэтому это очень приятно. Яшчэ адна яскравая кропка святочнага маршруту ў скверы імя Грамыкі. Гэтая лакацыя на адзін дзень ператварылася ў маштабную інтэрактыўную прастору краіна дзяцінства. Установы адукацыі падрыхтавалі для маленькіх гараджан дзясяткі конкурсаў і майстар-класаў. Для бацькоў выдатная магчымасць правесці час разам. А здесь, в сквере Громыка, очень много детских развлечений. Дети не пропускают ни одного. Потом там шарики ловили, здесь мячики бросали. То есть все очень интересно. И хорошо, что у нас в Беларуси по-прежнему мирное время. Есть такие праздники, выходные, когда вместо работы можно насладиться городом и всем, что он предлагает. У кожным раёне Гомеля сёння асаблівая атмасфера. Аднак агульны настрой адзіны для ўсіх. Дзень незалежнасці чарговы раз паказаў, што сіла беларусаў у іх адзінстве, павазе да традыцый і веры ў шчаслівую будучыню роднай зямлі. Гомель будзе святкаваць да позняга вечара. У 22 гадзіны запланаваны канцэрт гурта «Дразды» на плошчы Леніна. Кульмінацыя свята – сумеснае выкананне дзяржаўнага гімна ў 22:55, а пасля неба ў розных кутках горада расквецяць феерверкі. Крысціна Іванушкіна, Вольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».